добрый, поважанное господарство. День добрый, поважанное журы. День добрый, поважанный старшиня журы. День добрый усім тым, хто прыйшоў сёння у гэтую залу, каб падтрымаць вакальны ансамбль «Славяночка Next» дзяржаўнай установы адукацыі Іванаўская дзіцячая школа мастацтваў імя Наполеона Орды. Сённяшні дзень вельмі адказны, а разам з тым святочны, таму што менавіта сёння гэты калектыў павінен здзейсніць спробу атрымаць званне узорны. Вакальны ансамбль «Славяночка Next» быў створаны ад зліяння двух калектываў. Гэта ансамбль «Next» з эстрадным накірункам і ансамбль «Славяночка» з народным фальклорным накірункам. Такім чынам стварыўся такі своеобразны мікс і ў названні, і ў творчасці. Сёння мы прадставім вам праграму, якая цалкам складаецца з фальклору. Нам падабаецца працаваць у гэтым напрамку. У сённяшні прагматычны век разнастайнасці сучасных улымняў мы абіраем нашу гісторыю, нашыя песенныя традыцыі і звычаі. Таму сваю праграму мы так і назвалі «Свая кальяна». Мы сёння занадта захапляемся дасягненнямі навукі і тэхнікі, і таму аддаляемся ад прыроды. Калі гэтая тэндэнцыя будзе працягвацца і далей, то можа здарыцца непаўторнае. Важна ведаць сваё радаводнае дрэва, месца і год нараджэння, род заняткаў, нацыянальныя карані продкаў. Бо гэта гісторыя сям'і, якая захоўваецца ў памяці кожнага. Мы абавязаны жыццём сваім бацькам, яны сваім. Атрымліваецца своеасаблівы ланцуг, і чым ён даўжэй, тым цікавей яго вывучаць. Пры гэтым можна натыкнуцца на важныя факты, якія могуць сведчыць пра тое, што ў нас цячэ славянская кроў, якая яднае беларусаў і з рускімі, і з украінцамі. Атрымліваецца, што мы блізкія і па крыві, і па звычаям, і па песенным традыцыям. Таму спачатку звернемся да рускага фальклора. В
прийшов час жениться або виходить замуж. Бо в явленнях наших продків склалося міркування об визначальності знайомства, що відбувалися поміж хлопцями і дівчатами під час співів, танців, забав і гульбища. Эй, ребята! Сюда! Ну что, столбами бежать будем? Будем! Столба побежать. Ну а теперь, столбик, мы тебя раздевать будем. Выкупаете лакея браслет. Не отдам браслет без выкупа. Без золота промова отца, без элита, без Федора Ильича. Поцелуй, поцелуй, столба! Ну а теперь, столбик, барыню спляши.
У адносинах молоді у традиційній культурі вельми демократичним сродком комунікації були вячорки. Звичайно, на них приходили і дівчата, і хлопці. Дівчини, яким ще не приспів час виходять замуж на вячорках, часто самі проявляли ініціативу у адносинах до знайомства. Вирішали, з ким будуть танцювати, вести для всіх.
Пришли колядки, господарам парадки, каже народная приказка. Коляды охопливали дни, коли святковали Рождество, Новый год, Кладоврища. Гэтые святы несли магічную ідэю з першага дня. Як проживеш гэтыя дні, так і пройдзе ўвесь год. Таму парушаць завядзёнку Бродского азначала быць ворагам сабе і сваім блізкім. Абавязковая частка калядных забав моладзі – гэта, канешне, гульні. Хадзілі каляднікі па дварах ад вяскоўцаў ды пелі калядныя песні. Добрый вечер тому, кто в этом двору. Добрый вечер, добрый вечер. Ты спишь, ты ляжешь, говори с нами, добрыми людьми. Ой, то ви вже якою пісню нам заспіваєте, колядовщики. Добрий Вечер тому, кто в этом дому, святый вечер. А в этом дому сам пан Господар, святый вечер. Сам пан Господар столи застилал, святый вечер. Столи застилал, пытки наливал, святый вечер. Кубки наливал, гостей дожидал, святый вечер. Ой, а ці ви широкі ж у вас лави, каб поляжать? Ой, широкие, широкие лапы. Ой, так Але ці ж- ж добрі ви господарі, каб нас почастувати. Ну, почастуем. Але ж, я ще хорошо поспіваєте. Ой, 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 яка у вас хороша коза. А може, продаємо ту козу? За 1000 баксов. Ой, а ще раз за ти, сука, ну там на ці грошей таких нема. Ну, так, ну, хотя, а що я вмію робити? О, моя коза бучона, Кима хрещена. Знаю
традиция – это опора нас сённяшніх. Это наши национальные корни. Ведаць якія, значит, усвядомить свое место сярод людей, познать себе, дать веру детям, быть опорой тых, кто володает этими ведами больше моцны у своей семьи, в своей справе и в своим крае. што яго пенсію гадаваў разам з бацькамі. А старыя людзі гэта сёння амаль адзіная крыніца павагі да навакольнага свету. Ад прыроды у значнай ступені залежала іх жыццё, таму яны ніколі не забудуцца пра зямлю, пра сонца, неба і заўсёды будуць шанаваць.
Нездарма умудрені життєвим опитом, яны часто розказують такое, об чим би ви ніколи не чули і не почули. Не по зводках синоптиків, а по народних прикметах. Яны можуть загадя предказати, яким буде надвор'я або урожай. Так і нам не треба забиватися про бабу і дяду, бо яны з'являються для нас невичерпним колодежем, криницей коштовних ведів. Тому зараз прозвучить достатково популярна пісня у нашій місцевості, яку наші вихованці співають разом з бабулями. Називалося то його Сарматським, або Геродотом. Вершину йому згадав Геродот каля 2500 годов тому. Хоча й за все, море на Борисі, а насамрэч комплекс вялізных азёраў і балот утварылася у выніку раставання ледавікамі. Наступны твор з'являецца узором асіміляцыі песенных,
вясельных традыцый белорусского и русского народа. Тому, коли говорить, что песня эта не белорусская, то да и мора у нас ніколи не было. Дозвольте поспрачаться хотя бы на фон мора. Творчая енергія виявляє білорусу цілим культі оригінальних звичаїв і обрядів, якими обставлено все його життя. Ці звичаї в більшості вельми цікаві, пригожі, поетичні, символізують особливі моменти життя чоловіка. Проняті наскрозь поезії, безумовно, корисні і потрібні. Головне, как наш нелегкий час не згасил у людей и скрыту светлой любови до песен, жадание приносить радость людям, радоваться и радовать других, отражать свой каштовный национальный скарб.
Одно, как только не перерывалася символичная повесть, а молодь хутчэй зразумела, што гэта наш самабытны нацыянальны гонар, які трэба берагчы, літаральна на руках, як крышталь, як нешта дарагое несці, і зразумела ж развіваць, каб будучае пакаленне не забылі, адкуль яны найменне беларускае замежжа. Мы жадаем, каб такі духовны покліч пасяліўся у сэрцах нашых нашчадкаў. Атрымалі сапраўдную асалоду ад талентаў нашай зямлі. Сардэчна дзякую вам за увагу і, канешне, запрашаем на новыя сустрэчы з песнямі.